Гэта ганаровы дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь, якім узнагародзілі Брэсцкую вобласць за дасягненне ў сацыяльна-эканамічным развіцці ў сувязі з 70-годдзем з дня яе ўтварэння. Указ аб узнагароджанні быў падпісаны прэзідэнтам краіны 3 снежня 10 гадоў таму. Экспанат належыць да рэдкай музейнай калекцыі вексілалогіі, якая складаецца са сцягоў, вымпелаў, штандараў і іншых прадметаў падобнага кшталту. Усяго іх 282, з якіх 23 сцягі. Самым ценным среди них является почетное государственное знамя Республики Беларусь, которое было вручено нашей Брестской области. До 2011 года знамя находилось в нашем Брестском облсполкоме, а вот в 2011 году нам оно было передано на постоянное хранение. Нагадаем, першым артэфактам праекта стаў букавы грэбень 13 стагоддзя, затым фігура шахматнага касцянога караля, пастанова аб ануляванні брэст-літоўскага міру і іншыя рарытэты як сярэднявечча, так і новага часу. Каждый месяц мы демонстрировали свои самые наиболее интересные предметы, которые действительно можно с полным правом назвать раритетами. Они единичны, уникальны и неповторимы. Очень хорошие отзывы мы получили от наших гостей, и все с нетерпением ждут заключительной нашей выставки в январе месяце, которая покажет все 12 раритетов сразу. Очень приятно, что наши музеи, в том числе вот областной краеведческий музей, скажем так, занимают очень активную позицию в продвижении таких символов, ценностей, которые есть и существуют, и будут существовать, наверное, и в городе, и в области. И этот проект, он этому подтверждение. Пазнаёміцца з апошнім экспанатам праекта 12 артефактаў гараджане і госці Брэста могуць да 2 студзеня. Дарэчы, зараз у музеі рыхтуюць адразу некалькі праектаў, якія будуць прысвечаны яго 70-годдзю, юбілейнаму году вялікай перамогі і іншым значным падзеям.